Лявон Вольскі цікава ўзгадвае пачатак 90-х. Маўляў, тады паседжанні парламенту трансляваліся па радыёкропцы, а ён са сваімі крышамі ў Менску штодня хадзіў праз нейкі прапускны пункт, дзе раўло радыё. І ўвесь час нейкі сіпаты голас: «Крадуць, пасадзіць, не дапусціць!» Як такі сігнал алярму. Хто гэта крычыць? Не звяртай увагу, папуліст змагар з карупцыяй увесь час рвецца да мікрафону, не адцягнуць. Па ўсіх пытаннях мае што сказаць. Ладно. А з вамі Катя Ваданосава ў серыі перадач «Тры зубы пагоня». Мы працягваем узгадваць 90-е. Сёння пра палітыку. Мы пагаворым пра тое, як так сталася, што сярод усіх галасоў беларусы пачулі менавіта вось гэты сіпаты. Можа, акурат спрацавала тое: ладно, хай яны там робяць, што хочуць, мы людзі маленькія. Ці можа быць рука Масквы? Ці магло ўвогуле быць іначай? Пагаворым. Сябры, маленькая, але важная рэмарка. Калі вы лічыце нашыя відэа цікавымі, важнымі, пазнавальнымі, то не забывайцеся і не саромейцеся, стаўце падабайкі і падпісвайцеся на наш канал, калі вы не ў Беларусі, і для вас гэта бяспечна. Ну і калі вы хочаце, каб нашыя відэа выходзілі надалей, то я запрашаю і заахвочваю вас падтрымліваць наш канал. Пад відэа ёсць усе рэквізіты. Шукайце. Дзякуй і пачынаем. 25 жніўня 91 года дэкларацыя аб незалежнасці Беларусі атрымала сілу закона. За дзень да гэтага ў авальную залю дэпутаты БНФ унеслі БЧБ-сцяг. Пад вокнамі шумеў народны мітынг, а старшыня Верховнага Савета камуніст Дземянцей падаў у адстаўку. Дзейнасць кампартыі прыпынялася, саюзная маёмасць нацыяналізавалася, а назва краіны сталася Рэспубліка Беларусь. Ну і новыя сімвалы: бел-чырвона-белы сцяг і пагоня. За незалежнасць, што цікава, прагаласавалі тады нават дэпутаты-камуністы. За 256 дэпутатаў з 265. Гэта абсалютная большасць. Дарэчы, дэпутат з прозвішчам Лукашенка на той сесіі, дзе галасавалі за незалежнасць краіны, чамусьці адсутнічаў. Можа быць, ён захварэў, можа, у яго быў насмарк, бывае. А можа быць, пытанне для яго не было такое ўжо важнае. Калі вы ведаеце, чаму яго не было, то напішыце сваю версію ў каментарах. Ну што ж, перамаглі. За шыбок можна расслабіцца. Але, глядзіце, ужо 9 лістапада таго ж 91-го, праз пару месяцаў, БНФ канстатаваў, што дэкларацыя незалежнасці засталася на паперы. А ўжо праз месяц ствараецца СНД – Садружнасць незалежных дзяржаваў, як уваскрослы труп толькі што памерлага СССР. Гэта былі трывожныя сігналы, але агулам тады ўсё ж такі панавала эйфарыя, нейкая амаль рэлігійная перакананасць, вера ў тое, што дэмакратычны шлях незваротны. Канешне, стартуюць рэформы, але давайце паглядзім на сферу, на якую чамусьці не звяртаюць увагі. Сітуацыя ў войску. Студзень 92-го у Беларусі з'яўляецца сваё міністэрства абароны, ну і кшталту саюзнае войска, дыслакаванае ў нас, хоп, і адразу стае беларускім. А беларусаў сярод афіцэраў 20%. Ну і яшчэ вярнуцца на радзіму вырашылі 13 000 афіцэраў беларусаў, якія былі раскіданыя па шырокіх прасторах ад Камчаткі да Бродаў. І тут самае цікавае. Трэба ж прысягаць, Беларусі прысягаць. Але расійскія афіцэры, якія адмаўляюцца даваць прысягу, яны не звальняюцца. Яны служаць далей. БЗВ, беларускае згуртаванне вайскоўцаў, ладзіць 8 верасня 92-го сваю прысягу ў цэнтры Менска. Прыгожую, пафасную, ёсць нават відэахроніка з таго часу. Але той БЗВ непазбежна прыходзіць у канфлікт з расійскімі генераламі, якія сядзяць у высокіх крэслах. Беларусь скарачае войска са 130 000 да 60. Ну, можа быць, яно і лагічна, бо навошта нам такая арда? Тым больш, краіна абвяшчае нейтралітэт. А яшчэ першай у свеце здае добраахвотна ядерную зброю пад амерыканскія гарантыі бяспекі. Як тыя гарантыі працуюць, мы добра бачылі на прыкладзе Украіны. Дарэчы, калі зброю вывозілі, адбыўся пажар, і мы ледзьве не атрымалі другі Чарнобыль, але гэта
асобная гісторыя. Ну і вішенька на торце. Сваё войска, скарочанае, ужо маршыруе пад чырвона-белымі сцягамі на парадах, але па дамове з Масквой на тэрыторыі Беларусі заставалася 35-тысячнае расійскае войска. Шушкевіч, старшыня Верховнага Савета на той момант, быў супраць, але ў рэальнасці ані ён і зусім не пазняк кіравалі краінай. А хто ж тады кіраваў? Зараз раскажу. А кіраваў краінай Кебіч Вячеслав Францавіч, бо ён быў старшыня ўраду. Хаця насамрэч як кіраваў? У яго асобе кіравала ўсё тая ж савецкая номенклатура, што і раней. Проста ў момант разгубленасці, каб народ іх усіх не павыкідаў з вокнаў, не зрабіў дэфенестрацыю, трэба было памяняць маскі. Дарэчы, той Кебіч не з Разані прысланы, ён свой, з Валожыншчыны, заходняя Беларусь, але справы чамусьці гэта не мяняла. А вось намінальны кіраўнік краіны Станіслав Шушкевіч, гэта інтэлігентны прафесар фізікі, ён намінальны кіраўнік, але з незразумелымі абсалютна паўнамоцтвамі, бо сама механіка палітычных працэсаў яшчэ незразумелая. І яму дастанецца больш за ўсё, бо народ-то не ў курсе, хто там чым кіруе, і ўсе праблемы ён зваліць на таго беднага Шушкевіча. Хаця, зрэшты, калі я памыляюся, то напішыце ў каментарах вашу думку. І ў Беларусі, слухайце, бушуе, буяе палітычнае жыццё, бо яшчэ з позняга ССР грамадства наэлектрызаванае. Можна нарэшце выказвацца. Страйкі, мітынгі, перакрыванне дарогаў. Людзі вучацца рэагаваць на праблемы тут і зараз. Вау, клас! Напрыклад, 11 красавіка 92 года марш шахцёраў з Салігорска на Менск. І ўрад тады пойдзе на саступкі і павялічыць заробкі. Опа, гэта працуе! Не так, як зараз. Але тым самым часам у лютым 93-го Верховны Савет адмяняе рашэнне аб прыпыненні дзейнасці кампартыі. Камуністы памянялі одну літару, не КПБ, а ПКБ, то бок адбылося вяртанне назад, у мінулае, зноў ёсць запыт. Гэта цікава. Дарэчы, у тым жа 93-м з'яўляецца партыя аматараў піва, ПАП. Гэта такі фрык-праект анархістаў. А запомнілі тую партыю па раздачы на плошчы незалежнасці піва і сасісак? Класна! І партыя па сацапытаннях мае 6%. Гэта насамрэч трывожны званочак, хаця звонку ўсё здаецца класным. Чаму? Бо калі народ гатовы галасаваць за фрыкаў, значыць, ён расчараваны ў сістэмных палітыках, і ўлада проста хутка будзе валяцца пад нагамі. Ну і вось, нарэшце, сфармаваўся такі цікавы палітычны расклад. Ёсць старая номенклатура, якая далей трымае рычагі кіравання. Стары, камуністычны монстр на чале з Кебічам. Ёсць дэпутаты БНФ на чале з Пазняком. Але з імі номенклатура ваюе яшчэ з канца 80-х, кшталту яны нацыянал-фашысты. Дарэчы, Пазняку прыпісвалі лозунг «Чемодан, вакзал, Расія». Таксама нейкія байкі пра гвалтоўнае высяленне рускіх з кватэраў і так далей. Але ўсё гэта адна метадычка насамрэч. Што ў краінах Балтыі, што ў Малдове, што ў нас. Гэта класіка чорнага піяру ад такіх савецкіх зампалітаў. І ўрэшце, ёсць Шушкевіч. Вакол яго і партыі Грамада збіраюцца умоўна лібералы і рыначнікі. Але і БНФ, і Шушкевіч – гэта надалей апазіцыя ўладзе, не ўлада. А ўлада – старыя камуністы. І гэта такі палітычны трохкутнік. Номенклатура, БНФ, лібералы. Але давайте падумаем, каго ж тут не хапае ў гэтым трохкутніку. Зараз раскажу. Няма сэнсу пераказваць палітычную біяграфію Александра Григоровича Лукашэнкі цалкам. Адкуль ён узяўся, як ён падымаў сяло. Часам яго малююць такім калгасным дурачком, які круціў хвасты каровам, і потым хлоп, і ён прэзідэнт. Але не ўсё так проста. Вось цікавы момант з успамінаў дэпутата ад БНФ Валентина Голубева. Цытата. Ён адзіны з дэпутатаў Верховнага Савету, які папрасіў, каб я яму падпісаў сваю манаграфію па кандыдацкай дысертацыі. Праз тыдзень, яе уважліва прачытаўшы, ён са мной размаўляў, як можна выкарыстаць гістарычны вопыт па падтрымцы сялянскіх гаспадарак. Ён выступаў па
па ўсіх пытаннях. Ён хацеў быць лідарам і ў дэмакратычным клубе, і ў БНФ. Актыўны чалавек, але тады не бачылася ў ім задаткаў сапраўднага лідара, які разбіраецца ва ўсіх пытаннях. Цяпер ён разбіраецца ва ўсіх пытаннях. Можа кіраваць усім і кіруе ўсім. Я, на жаль, тады гэтага не бачыў, адкрыта кажучы, недаацэньваў. Дэпутат Лукашенка на пачатку 90-х, канешне, быў у апазіцыі да Кебіча і старой номенклатуры. Тады ўсе актыўныя людзі былі ў апазіцыі. Але прыкол у тым, што Лукашенка казаў не толькі пра преступнікаў вернуць, падзяліць, але і пра вялікую дзяржаву, якую развалілі, пра МВФ, які абакраў беларусаў. Это чыстай вады папулізм, замешаны на эканоміцы, простых рашэннях, эмоцыях. Вас абакралі, я прыйду, я ўсё верну. І, па-мойму, гэта ідэальны лозунг на ўсе часы. Калі б я ішла ў прэзідэнт, не дай Божа, канешне, не дай Божа такую долю, але калі б я ішла ў прэзідэнты, я б, напэўна, таксама так казала. І людзям гэта закатывала, бо вялікая частка грамадства ў стане шоку ад хуткіх эканамічных зменаў. Па сацыялогіі больш за 55% беларусаў на 94 год больш хацелі б малы, але стабільны заробак, чым вялікі, але з рызыкай. Што тут дадаць? Яны хацелі жыць як раней. А Лукашенка фармуляваў тое, пра што гаварылі ў чэргах, на курылках і запакоўваў гэта ўсё ў лозунгі. Простыя адказы на складаныя пытанні. Вернуць, пакараць, адняць. Такі Робін Гуд. Ён гаварыў простай, зразумелай кожнаму мовай, а не будзем забывацца, у краіне на той час 2,5 мільёна пенсіянераў, 5-я частка. Людзі з вышэйшай адукацыяй, іх 12%, больш за 20% маюць адукацыю ніжэй за 4 класы. Галоўнай праблемай Лукашэнкі была канкурэнцыя з Кебічам за тое, хто з іх лепшы сябар Расеі. Кіраўнік ураду спрабаваў манапалізаваць гэтую тэму, маўляў, хто за саюз з Масквой, галасуйце за мяне. У відэа пра грошы мы казалі, што пасля выбараў ён абяцаў нават пераход на расійскі рубель. Самае смешнае, што тут Лукашенка раскрытыкаваў Кебіча і ударыў першым. Ён паехаў у расійскую думу і заявіў, каб немедленно стварыць дэпутацкія групы для перамоваў пра аб'яднанне брацкіх Расіі, Беларусі і Украіны. Як трапна адзначыў нехта з палітычных аналітыкаў, усе кандыдаты перад выбарамі 94-го года крытыкавалі Кебіча, але скарыстаўся гэтымі галасамі толькі адзін Лукашенка. А пра самі выбары зараз мы пагаворым. У 94 годзе Беларусь была адзінай краінай, чыё кіраўніцтва выбіралася яшчэ пры СССР. Бо апошні раз да урнаў беларусы падыходзілі ў 90-м годзе. За гэты час у Польшчы, напрыклад, двойчы перавыбіраўся парламент, а ў нас нібыта час спыніўся. Пасады прэзідэнта наогул не было, таму і спатрэбілася канстытуцыя, каб там было прапісана ўсё, у тым ліку і прэзідэнт. І Кебіч тапіў за тую канстытуцыю з адной мэтай, каб самому стаць прэзідэнтам. У перамозе ён не сумняваўся, бо на яго баку адмінрэсурс. А Лукашенка умела гуляў з прэсай, з грамадскай думкай, ён рабіў інфанагоды, як бы мы зараз сказалі, хэпінінгі. А як, дарэчы, яшчэ назваць гэты тэатральны замах у Лёзна напярэдадні першага тур выбараў? Чулі? Гэта калі яго мэрс нібыта абстралялі, а газеты выйшлі з загалоўкамі «Срочно в номер! Теракт в Лёзна!» І замах гэта быў, мякка кажучы, дзіўны, бо на пустой вясковай дарозе забойцы 2 разы стрэлілі ў той самы Мерседес і звалілі. А сам Лукашенка абнародваў сенсацыю толькі на наступны дзень. Намеснік міністра МУС Сабалеўскі назваў замах імітацыяй, але як бы нічога, галоўнае, што гэта ўсё пайшло ў прэсу, а Сабалеўскага пасля Лукашенка звольніў. Ну і, канешне, сустрэчы з людзьмі, з бабулькамі, якія плакалі, Лукашенка іх супакойваў, абдымаў. Гэта быў натуральны серыял, які людзі глядзелі па тэлебачанні і слухалі па радыё. Вось расклад на выбары, прызначаныя на 23 чэрвеня 94. Вячеслаў Кебіч, прэм'ер краіны, чырвоны кароль.
Зенон Пазняк, БНФ, нацыянал-дэмакрат. Тады ж, дарэчы, ён выпускае праграмны артыкул о рускам імперыялізме і его апаснасці. Станіслаў Шушкевіч, кіраўнік Верховнага Савета з агромністым антырэйтынгам, бо саюз разваліў. Таксама Аграрый Дубко, камуніст Новікаў, Геннадзь Карпенка, які, на жаль, так і не трапіць у выбарчыя спісы. Дарэчы, у прэзідэнты пасунуўся таксама граф Прушынскі, экзальтаваны дзядзька, які доўгі час быў у эміграцыі і заяўляў сябе патомным графам. І яго для смеху падтрымалі анархісты і тая самая партыя аматараў піва. Але яго нават не зарэгістравалі, бо грамадзянства ў яго было канадскае. Ужо першы тур стае для Кебіча шокам. У народнага дэпутата Лукашэнкі, які не займае аніякіх пасадаў, не мае сваёй партыі, палітычнай прапіскі, 45%. У самога Кебіча 17%. Пазняк бярэ 12%, а Шушкевіч менш за 10%. Другі тур – упэўненая перамога змагара з карупцыяй народнага Робін Гуда. Далей прыхільнікі Лукашэнкі назавуць тую перамогу «народная рэвалюцыя». Хаця насамрэч гэта рэвалюцыя маленькага разгубленага чалавека, які згубіўся на зломе эпохаў і паверыў таму, хто паабяцаў усё вярнуць, усіх пакараць і яшчэ шмат-шмат цукерак дакінуць. Вось як паэтычна ўзгадвае Вольскі. Мы едзем у таксоўцы на радыё, да запісваць чарговай клавішы. Смяемся і жартуем, бо ўчора былі на чарговай імпрэзе і настрой у нас быў дзелавата прыўзняты. У таксоўцы працуе радыё. На дварэ 1994 год. Знянацку чуем адточаныя словы дыктара. У першым туры выбараў прэзідэнта Рэспублікі Беларусь з вялікім адрывам перамог. Ды не можа быць, прамовіў я. Можа, азірнуўся таксіст. Зараз Сашка дасць усім гэтым буржуям-прадпрымальнікам. Нямая сцэна. Клікнуць хацелася. Голас замёр. Ну і што? Усё? Адразу дыктатура, а беларусы запаўзлі ў ракушку? Не, ўсё па чарзе. У снежні 94-го пад самы Новы год 100-тысячным тыражом выходзіць нумар газеты «Свабода» з паэмай ведзьмака Лысагорскага «Лука Мудзішчаў, прэзідэнт». Ён быў дырэктарам саўгасу, надойваў рэкі малака, даваў дзяржаве бульбу, мяса, чырвоным панам быў Лука. Умела кіраваў, няўмела, хай скажуць курыца і гусь. Ды думка ў галаве засела. Я ашчаслівлю Беларусь. Ужо ў студзені 95-го, ацверазеўшы пасля Новага года, напэўна, генпракурор Кандраціў узбудзіў цэлую крымінальную справу супраць ведзьмака Лысагорскага, аўтара паэмы, крыміналку на ведзьмака. Трагікамічны вельмі эпізод, ён знакавы ва ўсіх сэнсах, бо так пачаўся сезон палявання на ведзьмаў, на ведзьмакоў. Свежаабраны прэзідэнт бярэ курс на кансалідацыю ўлады ў сваіх руках і збліжэнне з Расіяй. Так, уже з першых крокаў. 11 красавіка дэпутаты БНФ пратэстуюць супраць таго, што большасць дэпутатаў, якія вось яшчэ пару гадоў таму галасавалі за незалежнасць, падтрымліваюць ініцыятыву прэзідэнта аб рэферэндуме пра статус беларускай мовы як адзінай дзяржаўнай і змену сімволікі. Пазняк абвінавачвае дэпутацкую большасць. Спадары дэпутаты, што ж прапануеце вы цяпер разам з вашым прэзідэнтам, якога вы прыдумалі? Абрабаваўшы народ, вы, топчучы канстытуцыю і закон, прапануеце рэферэндум аб яго святой беларускай мове, аб яго гістарычным сцягу і гербе ва ўмовах жабрацтва, бяспраўя, поўнага беззаконня. Абрабаваўшы народ, вы гатовы прадаць незалежнасць яго бацькаўшчыны. Дэпутаты БНФ абвяшчаюць галадоўку проста ў зале парламенту ля трыбуны, але ўжо ўначы спецназ у масках з аўтаматамі збівае і выкідае дэпутатаў. І гэта была нейкая фантасмагорыя, бо хто ў масках, хто з ручным кулямётам, частка ў процігазах. Добра, што без базукаў, без агнямётаў. Гэта быў, насамрэч, канец дэмакратыі. Беларусяй кіруе хунта, заявіў на наступны дзень Васіль Быкаў. Беларусы прачнуліся ў іншай краіне. 14 траўня 95-го года адбываюцца выбары ў Верховны Савет. Гэта апошняе 13-е скліканне таго ВС, і нават яно не дапрацуе да канца сваёй кадэнцыі. Дэмакрата ў парламенце больш не будзе.
Цікава, што нават Пазняк не трапіў у той ВС. Пачынаецца тэма фальсіфікацыі. У траўні Лукашенка з Чарнамырдзінам прыбіраюць мяжу з Расіяй, якая праіснавала нейкія там 3 гады. Манаполія на пацалункі з Чарнамырдзіным, з Ельцыным ягоная. Бо Кебіч ужо палітычны труп. Канешне, народ не маўчыць. У жніўні 95-го быў страйк метрапалітэну і кіроўцаў тралейбусаў у Менску, транспартны калапс. Гэта час мітынгаў, пратэстаў, перформансаў. Людзі зрываюць чырвона-зялёныя сцягі, мяняюць на нацыянальны бел-чырвона-белы. Цікава, што акурат момант са зменай сімволікі шмат для каго стаў паваротным. Бо як так? Яно ж нашае. А Цеценкова з каманды Лукашэнкі гэты сцяг рэжа на лапікі, на сувеніры. Луку на муку, імпічмент, здрада, ганьба, жыве Беларусь. Гэта далёка не поўны набор лозунгаў тагачаснай вуліцы, вялікіх, шматтысячных мітынгаў, якія часта займаюць увесь праспект незалежнасці. Але яны ніколі не маюць лагічнага канца. Маўляў, мы вось час прымем жорсткую рэзалюцыю і збярэмся яшчэ раз праз тыдзень. А зараз давайте па дамах, бо на працу, праўда? Некаторыя наўпрост перастаюць хадзіць на тыя мітынгі, бо сэнс. Для моладзі гэта стае карнавальнай традыцыяй. Пабіцца з міліцыяй, пасля збегчы, маляваць графіці, раздаваць улёткі, зрываць, вешаць сцягі. Па дамах і па кватэрах жа яшчэ ніхто нікога не шукае. Спецслужбы толькі збіраюцца ў свой кулак. Але пракуратура ўжо пад кантролем. Мітынг 25 сакавіка 96-го года стае апошнім у Беларусі для Сергея Навумчыка і Зянона Пазняка. На іх узбуджаюць крыміналку. Далей эміграцыя. Выехалі нелегальна праз Украіну. Хто б мог падумаць, што на доўгія гады эміграцыя стане нормай для актыўных палітыкаў і адзінай альтэрнатывай турме. За год да гэтага на тэлебачанні выходзіць фільм, прости господи, Азаронка старэйшага «Ненавісць, дзеці лжы». Гэта пачатак сістэмнай прапаганды супраць усіх, хто не згодны. У тым кіне кадры з мітынгаў апазіцыі міксуюцца з кадрамі хронікі часоў вайны. Маўляў, апазіцыя – гэта фашысты. Гэты пасыл стае ці не першай, самай галоўнай скрэпай лукашэнкаўскай ідэалогіі. Ну, а сам рэжысёр пасля атрымаў галаву каля пад'езду, бо кіно чамусьці спадабалася не ўсім. Цікава чаму. Калі вы ведаеце, напішыце ў каментарах. 5 красавіка 96-го ў нашай Ніве выходзіць верш «Убей президента» Славомира Адамовича. «Убей эту сволочь, которая так гнусно топорщит усы». Лукашенко там не ўзгадываецца, але Адамович затарабаніць у СІЗА КДБ, ён будзе трымаць сухую галадоўку, і гэта толькі пачатак гарачай вясны 96. Праваабарончая арганізацыя «Вясна», дарэчы, калі вы не ведалі, акурат з той вясны пайшла, бо з'явілася патрэба бараніць людзей у судах і ізалятарах. Апафеоз – гэта чарнобыльскі шлях. Гэта ж наогул страшны сон для ўлады. На пачатку хвіліна памяці па Джахару Дудаеву, сцягі Белага легіёну і УНАУНСО на пачатку 6 па праспекце, перакуленыя ментоўскія машыны. Дарэчы, умсоўцы, якія прыехалі тады ў Менск, аказаліся ў турме. Роўна як і арганізатары акцыі Хадыка і Сіўчык, якія абвесцілі галадоўку ў СІЗА на Валадарцы. Акурат тады тэмай стаюць затрыманні міліцыяй людзей за беларускую мову. Кшталту «О, ты па-беларуску гаворыш, ты супраць прэзідэнта, ну-ка давай яго сюды». Будуць і іншыя акцыі, пратэст салігорскіх шахцёраў, страйк прадпрымальнікаў камароўскага рынку са свіной галавою, прыгожанай апельсінамі. У тым самым годзе выйдзе «Абыкновенны прэзідэнт» Хвашчавацкага. Фільм будуць перадаваць на касеце з рук у рукі. Здаецца, ўсё яшчэ не так дрэнна. У апазіцыі цяжкавагавікі, Геннадзь Карпенка, палкоўнік Барадач. Да апазіцыі далучыцца пасля падачы ў адстаўку прэм'ер краіны Міхаіл Чыгір, таксама Захаренка, Ганчар, якія былі перад гэтым у камандзе Лукашэнкі. На заклікі апазіцыі людзі далей гатовыя выходзіць на вуліцу. Але вось цікавы сімвал часу. 10 снежня 1996 года каля Нацбанку збіраецца 100 чалавек з нагоды Дня правоў чалавека. Патрабуюць вызваліць Славомира Адамовича, які сядзіць за верш «Убей президента». Мама паэта стаіць з плакатам «Ён не есць гамбургеры».
Чаму гамбургеры? Бо насупраць па іншы бок праспекту з аркестрам, з шалёнымі натопамі людзей адкрываецца першы ў Менску Макдональдс. І гэта таксама знак часу. Вось тут людзі галадаюць за палітыку ў СІЗА, а тут галодны натоўп штурмуе не рэзідэнцыю прэзідэнта, а Макдональдс. Як жа так атрымалася? Апаненты Лукашэнкі, а гэта, як правіла, людзі з сістэмнай кар'ерай, з некалькімі адукацыямі, увесь час думалі, ён часовы. Ну не можа быць кіраўніком краіны надоўга чалавек, які выдае «Толькі взялся за яйца, молоко пропало. Я свое государство за цивилизованным миром не поведу. Вы просили дождь, я дал вам дождь. Жить будете плохо, но недолго. Идиот самый настоящий». Хаця апошняе, насамрэч, гэта ён не пра сябе казаў, а пра Гітлера. Пра сябе ён звычайна кажа ў трэцяй асобе. Прэзідэнт сделал, прэзідэнт дал, прэзідэнт взял. Ну не можа гэта быць надоўга. Таму і казалі случайны прэзідэнт, сезонная з'ява. А змагаліся з ім, як правіла, законнымі спосабамі. Імпічменты, Канстытуцыйны суд, зборы подпісаў, бясконцыя нейкія кангрэсы, Хартыя 97. Напэўна, апагеем вось гэтага шляху была спроба Ганчара, які спрабаваў у 99 годзе правесці альтэрнатыўныя выбары прэзідэнта з альтэрнатыўным ЦВК, бо той лукоўскі ЦВК, ён жа ж незаконны. Беларусам прапанавалі выбіраць між эмігрантам-пазняком і экс-прэм'ерам Чыгіром. Чыгір сеў, пазняк так і не вярнуўся з эміграцыі, а Ганчар знік. Знік, дарэчы, гэта такі хітры моўны абарот, каб не казаць скралі і забілі. Зніклі таксама Красоўскі, Захаранка, былы міністр МУС, журналіст Завадскі, туды ж загадкавая смерць, яшчэ адзін эўфемізм, Геннадзя Карпенкі, які сапраўды глядзеўся як лідар і сур'ёзны палітык. Эміграцыя, турма, гібель. Вось такі кар'ерны ліфт мелі апаненты Лукашэнкі. Для некаторых ён сапраўды стаў ліфтам на нябёсы. Дэпутат Голубеў з БНФ, з якога мы пачыналі, неяк узгадываў ужо з недалёкага на той момант мінулага. Некалькі гадоў назад на адным мерапрыемстве да мяне падышоў чалавек, які сказаў, што ён курыраваў мае выбары. Зрабілі так, што мне 3 галасы не хапіла. Адрадзілі на другі тур мёртвых, каб выбары не адбыліся. Ён сказаў, вам нікому б не хапіла ніколі. Вы разумееце, так? Ты з імі, напрыклад, гуляеш у шахматы, а яны цябе шахматнай дошкай па башке. Гэта фатальная наіўнасць з аднаго боку і фатальны звярыны прагматызм з другога. Хто пераможа ў гэтай сітуацыі, як вы думаеце? То бок, не да законаў у Беларусі стала не ў 20-м годзе, а яшчэ ў 90-х. Наўпрост вялікую колькасць народу гэты сацыяльны кантракт да часу проста задавальняў. Няма вайны, аўтобусы ходзяць, чыстенька, а дэмакраты хай сабе выдурняюцца. А вось калі перастаў задавальняць, тады рэпрэсіўная машына ўжо працавала як гадзіннік, зладжана. І яшчэ, як мне здаецца, апанентаў Лукашэнкі, усіх нас, падвяла вера ў непазбежнасць дэмакратыі. Вось Мілошавіча ж скінулі ў Сербіі, вось рэвалюцыя ружа ў Грузіі, памаранчовы майдан ва ўкраіне. Дэмакратыя пераможа, без варыянтаў, а дыктатуры застануцца ў гісторыі 20-го стагоддзя. Хто ж ведаў, што 90-е ў палітыцы будуць усяго толькі перадышкай перад новымі дыктатурамі 21-го стагоддзя. Гэта такі забор паветра перад глыбокім пагружэннем. А як вы думаеце, чаму так сталася? Ці справа толькі ў Лукашэнку? Ці не толькі? Ці справа ў апазіцыі? Ці народ у нас не той? Ці справа ў Расіі, якая ўвесь час таго Лукашэнку ратавала? Напішыце ў каментарах, калі, канешне, для вас гэта бяспечна. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.